Белтелерадиокомпания представит аудиокультуру на первом Минском триеннале. Уже завтра, в день открытия масштабной выставки современного искусства, одно из подразделений главного медиахолдинга страны «Радиокультура» будет в гуще событий и как непосредственный участник триеннале, и как канал его освещающий. Елена Борматова о синтезе журналистики и искусства. Канцэптуальнае мысленне ў сучаснай арт-прасторы удзельнікі мінскага трыеннале будуць прэзентаваць у прасторы савецкай архітэктуры. Гэта першы праект, які пасля рэканструкцыі прыме выставачны комплекс на праспекце Пераможцаў. 3000 квадратных метраў пад сучаснае мастацтва, акадэмічнае і авангарднае, інтэрактыўнае і статычнае. Пакуль выставачныя плошчы пустыя, але літаральна днямі яны запоўняцца сотнямі павільёнаў, у адным з якіх і размесцяцца мабільныя студыі радыёстанцыі «Культура» беларускага радыё. Сучаснае мастацтва на радыёхвалі 102,9, прычым адразу на ўсіх дыяпазонах, FM, сярэдніх і ультракароткіх хвалях. Яны не толькі будуць расказваць пра сучасны стан культуры, яны самі сталі часткай мастацтва. Посетители выставки смогут увидеть видеофильм о десятилетней истории в эфире канала «Культура», фотовыставку, а также смогут принять участие в интерактивном проекте «Радиокультура», который выйдет в прямой эфир прямо из павильона на триеннале. 2 тыдні, а трыеннале будзе працаваць 23 лістапада до 9 снежня. Рэдакцыйныя лятушкі будуць праходзіць на вачах наведвальнікаў выставы ад моманту атрымання задання да гатовага рэпартажу на радыёхвалі. Калі мы робім прамое ўключэнне, гэта амаль тое самае. Калі мы знаходзімся ў месцы падзеі дзесьці там нейкай і расказваем пра гэта ў межах нашага эфіру, чаму бы не? Калі людзі ёсць, гэта толькі такая подпитка для нас. Интрига до сих пор, до сегодняшнего дня сохраняется, в том числе и для нас. Но мы готовы гибко приспособиться к любому пространству. Свае мадэрнісцкія ідэі 1,5 десятка штатных супрацоўнікаў культуры і яшчэ столькі ж пазаштатных з разраду журналісцкіх пераводзілі ў катэгорыю мастацка-рэпарцёрскіх. Так, на кожны дзень выставы свой праект. Адбудзецца прэзентацыя відэаверсіі касмічнай сімфоніі Сергея Бельцікова. Гэта беларускі кампазітар, таксама працуе доўгі час на беларускім радыё. Будзе гучаць гэтая сімфонія ў выкананні сімфанічнага аркестра Белтелерадыокампаніі у суправаджэнні спецыяльных здымкаў зорнага неба. Ініцыятыва ўсебакова прадставіць стан сучаснага беларускага мастацтва належала прэзідэнту краіны. Год спатрэбіўся творчай моладзі, каб іх амбіцыйныя крэатыўныя ідэі увасобіліся ў рэальныя праекты. У выніку на першым трыеннале 116 удзельнікаў. Гэта і цэлыя арганізацыі, і асобныя аўтары. А яшчэ запрошаныя замежныя госці. Алена Борматова, Дмітрый Гаркуша, агенцтва Тэленавін.